Так, вызначаем месца. А куды вядзе гэта дарога? Да Сапоцкіна. Вось, глядзі, побач вёска Навумавіча. Здаецца, мы на месцы. Командир пошуковой группы Брыз. Так, мы на месцы. Пачинаем выконваць заданне. Глядзіце, што я знайшоў. Здаецца, тут праходзілі баі ў гады вайны. А колькі часу у нас засталося? 3 хвіліны. Паспеем? Павінны паспець. Усім зразумела заданне? Так, канешне. Паўтарыце. Узнавіць падзеі гадоў Вялікай Адчыннай вайны. Добра, тады за справу. Зрад чулі? Закрыть дарогу на суд. Значыць, выставіць заслон. Ага, заслон. А чым канчаецца такі заслон? Смертнікі мы. Вось хто. Чуеш, Еўсеў? Не разважай. Узяў вінтоўку і на варту. Уржо! Тобою! Огню! Огню давай! Валі, гадаў! Еўсеў, по пяхоце! Глечик, гранаты до бою! Стреляй по моей команде! Огонь! Частей! Частей припоминай имен павших смертью храбрых! За родный край! Наш мирный край! Каб над зямлёй, што млела ўранак, плыў гэты сіні-сіні ранак, цвіў гэты белы-белы май.